У 2023 годзе у Беларусі споўніцца роўна 100 гадоў з часу ўтварэння літаратурнага аб'яднання «Маладняк», першага прафесійнага згуртавання пісьменнікаў Беларусі. Тут пачынаўся творчы шлях многіх таленавітых пісьменнікаў БССР, такіх як Кузьма Чорны, Пятрусь Броўка, Міхась Ланькоў, Уладзімір Дубоўка, Янка Скрыган, Пятро Глебка і іншыя. Цікава, што ідэю стварэння такой групоўкі падалі некалькі маладых паэтаў, і ўжо праз некалькі гадоў яна налічвала да 500 сяброў. Сярод чальцоў былі самыя розныя аўтары, кнігі многіх зачытваліся да дыр, былі і творы нізкага пашыбу. На жаль, многія імёны маладнякоўцаў сышлі ў нябыт. Каб вярнуць памяць пра адно з найважнейшых творчых аб'яднанняў у гісторыі Беларусі і надаць пашану яго пачынальнікам, быў задуманы віртуальны праект Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі «На хвалі часу ў плыні жыцця». У 2019 годзе Нацыянальная бібліятэка Беларусі сумесна з Дзяржаўным музеем гісторыі беларускай літаратуры, Беларускім дзяржаўным архівам музеем літаратуры і мастацтва і часопісам «Маладосць» распачала сумесны праект «На хвалі часу ў плыні жыцця», каб разам намаганнямі бібліятэк, музеяў і архіваў збіраць і пашыраць інфармацыю пра гэтых пісьменнікаў, а з дапамогай СМІ зрабіць даступнай інфармацыю пра працу праекта. У кулуарах яго сталі называць праектам чатырох. 14 сакавіка 2019 года на сумесным мерапрыемстве быў пакладзены пачатак працы праекта. Падпісана дамова, якая зацвердзіла гэту дату як пачатак сумеснай дзейнасці ў папулярызацыі творчасці маладняка і яго сяброў. Намаганнямі удзельнікаў праекта ствараецца віртуальны кантэнт, які дазваляе размясціць на інтэрнэт-партале Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі алічбаваныя часопісы маладняка, кнігі яго сяброў. Тут можна знайсці цікавыя фотаздымкі, копіі дакументаў, рукапісаў, ліставанне пісьменнікаў, убачыць каштоўныя рэчы саміх аўтараў, якія захоўваюцца ў музеях і архівах. Наш праект – віртуальны музей маладняка, дзе ў адным месцы сабраны такія матэрыялы, як больш нідзе не знойдзеш, ні ў рэальнасці, ні ў сеціве. Калі вы цікавіцеся ці даследуеце творчасць аднаго з маладнякоўцаў, зазірніце ў раздзел з крытычнымі матэрыяламі, і вы зможаце пазнаёміцца з даследаваннямі сучасных аўтараў, якія можна спампаваць, не выходзячы з дому. Вам не трэба ехаць у архіў, праседжваць у бібліятэцы, гартаючы бясконцыя падшыўкі газет і стосы старых кніг. Тут усё на паверхні. На працягу 2019 пачатку 2021 гадоў у межах праекта ўжо з'явіліся невялікія праекты-музеі пра самых розных пісьменнікаў, сярод якіх такія знакамітыя аўтары, як Кузьма Чорны і Уладзімір Дубоўка, Змітрок Бядуля і тыя, творчасць якіх мы адкрываем для шырокай аўдыторыі: Валерый Маракоў, Адам Бабарэка, Уладзімір Хадыка, Андрэй Александровіч і іншыя. Праект не толькі скіраваны ў віртуальную прастору, але прадугледжвае таксама розныя іншыя ініцыятывы, сярод якіх прэзентацыі, выставы, лекцыі, прысвечаныя творчасці маладнякоўцаў, круглыя сталы і семінары, літаратурныя вечарыны. Пандэмія наклала свой адбітак на рэалізацыю праекта, таму ўвесь час з'яўляюцца новыя формы папулярызацыі, сярод якіх відэапрэзентацыі, віртуальныя мерапрыемствы, онлайн-конкурсы і іншыя формы. Пазнаёмім з некаторымі. Напрыклад, у пачатку 2020 года у бібліятэцы прайшоў дзень літаб'яднання «Маладняк», які складаўся з круглага стала, святочнай імпрэзы і адкрыцця выставы ў музеі кнігі, якая ўпершыню аб'яднала фонды бібліятэкі, архіва і музей гісторыі беларускай літаратуры. Іншы прыклад. Праз год, у пачатку 2021 года, прайшоў навукова-практычны семінар «Шляхамі маладнякоўцаў», прысвечаны юбілеям пісьменнікаў-маладнякоўцаў, 135-годдзю Змітрака Бядулі і 120-годдзю Міхася Зарэцкага. Сустрэча прайшла ў сценах Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі, але большасць гледачоў назірала за ёй у жывым эфіры праз трансляцыю на канале YouTube. Вельмі плённае супрацоўніцтва ў межах праекта адбылося са шматлікімі школамі, каледжамі і універсітэтамі. Найлепшай ілюстрацыяй такога супрацоўніцтва з'яўляецца правядзенне онлайн-конкурсу чытальнікаў «О, Беларусь, мая шыпшына», які прайшоў у 2020 годзе. Конкурс быў прысвечаны 120-годдзю выдатнага беларускага пісьменніка Уладзіміра Дубоўкі. І так зацікавіў беларусаў, што імя пісьменніка і праект чатырох загучаў у розных кутках Беларусі.
У конкурсе прынялі ўдзел 880 чытальнікаў розных узростаў з усёй Беларусі, а таксама з-за мяжы. Такі каласальны наплыў творчых прац быў вельмі прыемны для журы, аднак і выклікаў няпростую задачу з вывучэннем і ацэнкай такой колькасці работ. Было цяжка вызначыць з такой колькасці найлепшых, але ўсё ж былі абраныя 59 пераможцаў у 28 намінацыях. Ініцыятыва атрымала шырокі рэспубліканскі рэзананс, актыўна пашыралася ў сацыяльных сетках. У сувязі з эпідэміялагічнай сітуацыяй правядзенне ўрачыстага ўганаравання галоўных пераможцаў было перанесена на вясну, і 24 сакавіка Нацыянальная бібліятэка Беларусі сустрэла пераможцаў з самых розных мясцін Беларусі. Да працы праекта далучаліся установы з усёй Беларусі, якія ушаноўваюць памяць пісьменнікаў-маладнякоўцаў. Пастаўская дзіцячая бібліятэка імя Дубоўкі, літаратурны музей Кузьмы Чорнага ў Цімкавічах, гісторыка-краязнаўчы музей Бацькаўшчына, што ў аграгарадку Камень-Капыльскага раёна, Капыльская раённая цэнтральная бібліятэка імя Астрэйкі і іншыя установы. Сваякі і нашчадкі пісьменнікаў, якія захоўваюць памяць, каштоўныя дакументы і фотаздымкі, таксама зацікавіліся і далучыліся да праекта. Адной з іх была Галіна Івановна Скрыган, якая удзельнічала ў літаратурным вечары, прысвечаным юбілею яе бацькі. Падтрымліваецца сувязь з унукам Андрэя Александровіча, які далучае да праекта свой асабісты архіў пра дзядулю, Яфімам Плаўнікам, сынам Змітрака Бядулі. Такія знаёмствы з роднымі нашых герояў надаюць працы большую увагу і каштоўнасць. Такім чынам, праект «На хвалі часу ў плыні жыцця» – гэта вялікая рэспубліканская ініцыятыва, якая заклікана аб'яднаць вакол сябе ўсіх зацікаўленых у захаванні літаратурнай спадчыны краіны. Працягнецца яго праца і надалей. З'явяцца новыя героі праекта, сярод якіх такія вядомыя аўтары, як Міхась Зарэцкі, Пятрусь Броўка, Кандрат Крапіва і іншыя. Далучайцеся і пазнавайце глыбей культуру нашага роднага краю.